21 гадзіна у эфіры «Аб'ектыў», дзе навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Распачынаем з кароткага анонсу. Смяротны вірус ужо і ў Беларусі? Я стараюсь не быть в общественных местах. Што бачаць беларусы на блакітным экране? Беларускі глядач атрымлівае карціну сусвета з пункту гледжання России. Як жывецца ў раёнах, дзе ўвялі карантин праз шаленства? Если будет кусать меня бешено, я думаю, не оборонюсь. Я уже не побегу ноги болеть. Колькасць інфікаваных небяспечным каронавірусам павялічваецца і выходзіць за межы Кітаю. Хвароба распаўсюдзілася на 25 кітайскіх гарадоў і трапіла на 2 кантыненты. Аднак эпідэміі Сусветная арганізацыя здароўя пакуль не абвесціла. У Беларусі шпіталізавалі дзяўчыну з падазрэннем на смяротны вірус. І ўжо вядомы дыягназ. Падрабязнасці ў Юліі Лабанавай. Тайвань, Японія, Паўднёвая Карэя, Таиланд і Злучаныя Штаты Амерыкі. Новы каронавірус, выяўлены ў Кітаі, зафіксавалі ў шэрагу іншых краінаў свету. З прыкметамі хваробы ў Менскую інфекцыйную больніцу напярэдадні шпіталізавалі дзяўчыну, якая днямі вярнулася з Шанхаю. Аднак медыкі падазрэнняў не пацвердзілі. Дзяўчына змешчаная ў асобны бокс, праведзенае лабараторнае тэставанне. Ёй пастаўлены дыягназ – вірус грыпу, сярэдне-цяжкае цячэнне. Дыягназ каронавірусная інфекцыя не пацвердзіўся. Першыя сімптомы небяспечнай хваробы і сезонных рэспіраторных захворванняў падобныя. Гэта высокая тэмпература, боль у цягліцах і горле, кашаль. Пры нядужнасці лекары могуць скіраваць на дадатковае даследаванне. Айчынныя лабараторыі атрымалі з Кітаю рэактывы для выяўлення вірусу 2019 НКВ. На ўзмоцненым санітарным кантролі таксама нацыянальны аэрапорт. Пасажыраў сустракаюць з тепловизорамі. А ці пачуваюцца беларусы спакойна? Я не особо серьезно, может быть, к этому отношусь, поэтому никаких мер я не принимаю. Единственное, что, наверное, дочка из школы приходит, она как-то напугана больше, наверное, между собой дети обсуждают. Просит купить ей медицинскую маску. Прям прятаться дома, знаете, никуда не выходить, это ж тоже так не сделаешь, а работать надо и все. Я стараюсь не быть в общественных местах. Пореже. Вот. Моем руки обязательно. Аднак сродкаў прафілактыкі ды лячэння вірусу на сёння не існуе. 2019 НКВ упершыню быў зафіксаваны пры канцы снежня ў цэнтральным мегаполісе Кітаю, горадзе Ухань. Цяпер колькасць хворых у Кітаі перавысіла 600 асобаў. Зафіксавана таксама 17 смяротных выпадкаў. Сусветная арганізацыя здароўя сабрала надзвычайнае паседжанне. Медыкі сочаць за хваробою у кожнай краіне свету. Мы помним коронавирус Урбани, который вызывал тяжелый острый респираторный синдром САРС в начале тысячелетия. Он возник, около 800 человек погибло, в 30 стран был завоз, и потом этот вирус исчез и практически перестал вызывать заболевания. Вот этот вот новый коронавирус, он имеет очень много от генетического аппарата вот того коронавируса Урбани. Как этот вирус себя поведет, мы пока что не знаем. Пакуль жа медыкі ва ўсім свеце працуюць над тым, каб вызначыць крыніцу вірусу. Імаверным жа распаўсюднікам кітайскія даследчыкі лічаць змеяў. На чарзе распрацоўвання вакцыны, аднак гэта зойме не менш за год. Гэтаксама Кітай прымае захады ізаляцыі. Для наведвання закрытыя 3 гарады – Ухань, Гонконг і Макау. Юлія Лабанова, Белсат. Нарвежская нафта ўсё бліжэйшая. Танкер увайшоў у порт Клайпеды, спазніўшыся на дзень праз непагоду. Неўзабаве 80 тысяч тонаў нафты даставяць цягнікамі ў Новаполацк. Міністр транспарту Літвы у каментары Белсату зазначыў, што ягоная краіна абнаўляе інфраструктуру, сярод іншага дзеля таго, каб забяспечыць вялікую колькасць перавозак. Мы углубляем и Клайпедский порт и делаем большие реновационные работы. Мы электрификацию трассы делаем, чтобы была возможность эффективно, конкурентивно транспортировать разные грузы, в том числе и нефтепродукты.
Між тым, амбасадар Расіі ў Беларусі Дмітрий Мезенцаў зазначыў, што Мінск і Масква ўжо неўзабаве могуць дамовіцца ў справе нафты і газу. Дыпламат дадаў, што Расія улічыць запыт беларускага боку на пакрыццё стратаў, выкліканых забруджанай нафтай. У аўторак Лукашенко даў устаноўку, каб у будучыні набываць у Расіі не больш за 40% патрэбнага аб'ёму нафты. З пачатку года расійская дзяржаўная кампанія «Транснефть» спыніла пастаўкі вуглевадародаў на беларускія НПЗ. Мы цішымся, што выглядзіце Белсат, але ў нашай краіне ідуць і іншыя тэлеканалы. Як паказаў маніторынг Беларускай асацыяцыі журналістаў, расійскія перадачы пераважаюць у эфіры папулярных у Беларусі каналаў. А гэта значыць, што нам транслююць перадусім пракрамлёўскі погляд на падзеі. Падрабязнасці маніторынгу у Насты Каханович. Правление в России. Ответ был четким. Парламентская форма правления, которая применяется... У кожным беларускім доме, дзе ёсць тэлебачанне, ідзе прынамсі 9 тэлеканалаў. Сярод іх РТР Беларусь, НТВ Беларусь і Мір. Большасць контенту на гэтых тэлеканалах расійскай вытворчасці. Беларускія тэлеканалы таксама перадаюць расійскія месседжы. Да, американские военные готовы помогать, но, как правило, к такой поддержке бонусом прилагается и дестабилизация. Такую выснову робіць журналіст тэлеканалу АНТ ў рэпартажы аб вучэннях НАТО ў Літве. Гэтую тэму асабліва часта асвятлялі на беларускім тэлебачанні. Менавіта гэты маскоўскі вектор, ён вельмі дакладна і вельмі так чётка быў прамоўлены, што мы не проста за сябе стаім, мы стаім за нашу агульную справу, за наши агульныя межы. І ў дадзеным выпадку беларуская мяжа гэта фактычна мяжа маскоўская. Беларуская асацыяцыя журналістаў падала вынікі даследавання дзяржаўнага тэлебачання на прадмет расійскай прапаганды. Даследаванне праводзілася летась у кастрычніку-лістападзе. Вынікі несуцяшальныя. На 4 самых папулярных тэлеканалах больш за палову эфірнага часу ў прайм-тайм займае расійскі контент. Асноўныя месседжы Беларусь неаддзельная ад славянскіх народаў, будучыня ў развіцці еўразійскай інтэграцыі. Галоўная небяспека нават не ад месседжаў зыходзіць. Галоўная небяспека ў тым, што беларускі глядач атрымлівае карціну сусвета з пункту гледжання Расіі і прызвычайваецца жыць у рускім свеце. Гэтак канфлікт ва ўкраіне беларускімі дзяржаўнымі тэлеканаламі ён асвятляўся досыць нейтральна. Расійскія ж медыі падаюць пракрамлёўскі пункт гледжання. А што глядзяць менчукі і каму больш давяраюць, беларускім тэлеканалам ці расійскім? Не смотрю я. Мне не нравятся ни те. Правда нет. УНТ, НТВ, канал первый и второй у меня. Так они идут. Да, я доверяю больше Беларуси. Я считаю, более объективно освещается информация. Ніяким каналам не доверяю. Я не гляжу телебачення. Мне кажется, они чем-то, наверное, похожи. И там можно услышать даже одно и то же, поэтому и тому верю. Паводле інфармацыйна-аналітычнага цэнтру пры прэзідэнце, тэлебачанне застаецца галоўную крыніцай інфармацыі для беларусаў, а самы папулярны тэлеканал АНТ. Доля расійскіх перадачаў тут у прайм-тайм 72%. Наста Каханович, Белсат. Працягваем выданне аб'ектыву з іншымі тэмамі. У Іерусалімскім музеі Яд Вашем распачаўся форум памяці ахвяраў Галакосту. З гэтай нагоды ў Ізраілі сабраліся дзясяткі сусветных лідараў. Прэзідэнты Францыі, Нямецчыны, Італіі, Расіі, Аўстрыі, больш за 40 ганаровых гасцей. Імпрэза атрымала назву «Памятаем пра Галакост. Змагаемся з антысемітызмам». Цырымонія праходзіць на фоне скандалу. Музей адмовіў у прамове прэзідэнту Польшчы, краіны, на тэрыторыі якой гітлераўцы збудавалі канцлагер і чые грамадзяне склалі значную частку Аўшвіцу. Затое слова атрымаў Уладзімір Пуцін, які нядаўна ўсклаў на Польшчу адказнасць за пачатак Другой сусветнай вайны і апраўдаў сакрэтны пакт Молатава-Ріббентропа. У панядзелак, 27 студзеня, урачыстасці з нагоды вызвалення нацысцкага лагеру Аўшвіц пройдуць у Польшчы. Перамяшчэнне жывёлінаў забароненае, як і забаўляльныя імпрэзы з іхным удзелам. Замест гэтага вакцынацыя ды інфармаванне людзей пра вірус шаленства. Небяспечную, а калі не зрабіць своечасовых захадаў, то і смяротную хваробу. Адразу ў некалькіх раёнах Беларусі трывае 2-месячны каранцін. Што адбываецца? Высвятляла Дзіяна Радкевіч.
Шалёная ліса забегла ў двор жыхаркі Чачэрску Татьяны 1 студзеня. Она уже заскучила сюда, гонялась за курами у нас. Курицу одну задавила, и они сцепились с собакой. Вот. Ну, муж с этим, с топорик, он просто метнул у нее, они с собакой сцепились именно вот здесь. Летась у Чачэрску зафіксавалі 10 выпадкаў шаленства. Цяпер з 15 студзеня ў горадзе абвешчаны карантин. 2 месяцы ў Чачэрску будуць ладзіць мерапрыемствы супраць хваробы. При карантинных мероприятиях запрещено передвижение кошек, собак и других животных в зону карантина. Запрещено проведение в зоне карантина каких-либо выставок, ярмарок, касающихся именно кошек, собак и плотоядных животных. Противоэпизоотические мероприятия включают в себя недопущение распространения инфекции на другие территории, вакцинации животных, оповещение людей о вирусе бешенства через средства массовой информации. Лекары папярэджваюць, паўсюль, дзе пачынаецца распаўсюд шаленства сярод жывёлінаў, рызыку захварэць маюць і людзі. Хвароба можа перадацца чалавеку праз укусы, драпіны, аслюненне скуры, вачэй, рота і носа. Як жа рэагуюць жыхары Чачэрску на з'яўленне шалёных жывёлінаў? Ну чего их бояться? Я думаю, что сюда больше не придут. Это одна такая забилась. То если бы лес рядом был у нас, то да. А у нас же леса нет. Боишься, не боишься, ездить приходится. Я бы сразу убежала. Жена такая трусиха. Если будет кусать меня бешено, я думаю, не оборонюсь. Я уже не побегу ноги болеть. На дзень раней за Чачэрск карантин абвесцілі і ў Пінску. За апошнія месяцы ў сталіцы Палесе зарэгістравалі 4 выпадкі захворвання шаленствам. Хваробу выявілі ў янота, лісы і 2 сабак. У Пінску карантин працягнецца таксама 2 месяцы. Діяна Радкевіч, Белсат. Суды ў Віцебску разгледзелі справы 3 актывістак. Елену Янушкоўскую судзілі за ўдзел у мінскім пратэсце 20 снежня. Тацяну Севярыніц і Наталю Спірыдонаву за заклікі ў Фэйсбуку да ўдзелу ў акцыі супраць інтэграцыі з Расіяй. Вынік – буйныя штрафы. 30 базовых. Гэта 2,5 моей пенсии цалкам. А дадаць яшчэ 30 і 30, якія я ўжо атрымала, то ўжо атрымаецца 90 ўжо базовых я атрымала, а наперадзе яшчэ один суд. 25 базовых. Это жах нейкі. Я не знаю, як это отнесціся к этому. Я і призывала, і буду призывать людей. Пакуль будзе існаваць угроза незалежнасці краіне, я буду призывать людей. Алену Янушкоўскую і Наталю Спірыдонаву пакаралі штрафам 675 рублёў. Тацяну Севярыніц на 690 рублёў. Актывісткі на судовыя паседжанні не прыйшлі. Жыхароў Грушаўкі, якія змагаюцца за свой сквер, на размову запрасіла старшыня Савету Рэспублікі. Наталья Качанова паведаміла, што ёй даручылі развязаць праблему. Конкретно сейчас будем прорабатывать вопрос о том, что будет происходить в сквере. Необходимо сейчас будет поднять все документы, чтобы все уже понимали в хронологическом порядке, какие были допущены нарушения и что дальше с ними делать. Реакция будет, однако пока еще не ясно, какая конкретно. Она приедет на место, хочет ознакомиться с ситуацией. На размову да старшыні Савету Рэспублікі і да радцы кіраўніка краіны па Мінску жыхароў выклікалі пасля таго, як яны запісалі відэазварот да Александра Лукашэнкі. Людзі незадаволеныя планамі сталічных уладаў забудаваць частку грушаўскага скверу. Ці лёгка ў Беларусі людзям творчых прафесіяў зарабіць грошы? Не заўсёды. Затое ж РЭУ вырашыла зарабіць на творцах, падняўшы ў разы арэндавую плату. Знакамітаму дызайнеру Уладзіміру Цэслеру за тое, што ў ягонай майстэрні стаіць ложак. Дзіўныя закіды пачулі і іншыя мастакі. Гэткая абсурднасць нават змусіла дзяржкантроль звярнуць увагу на сітуацыю. Кіраўнік камітэту стаў на бок творцаў. Тацяна Ўласенка. Сумы ў жыроўках творцаў касмічныя. Гэтак дызайнер скураных аксессуараў Максим Карась атрымаў рахунок амаль на 50 000 долларов. В январе к нам пришли сотрудники ЖРЭО Московского района уже с претензиями, что 100 метров – это слишком много для творческой мастерской, что оборудование здесь находится для одного человека слишком много. Сябры Беларускага саюзу дызайнераў, як паказвае ў законе, аплочваюць аренду паводле зніжанага каэфіцыенту. Цяпер іх падазраюць у камерцыйнай дзейнасці, што пазбаўляе ад ільготаў.
Фармальныя доказы – побытавыя рэчы ў памяшканні. Максіму зрабілі заўвагу за гадзіннік на сцяне з імянным надпісам, які палічылі рэкламаю. У іншых дызайнераў праблемай сталіся лядоўні ды ложкі. Для многіх мастакоў, дызайнераў майстэрня – другі дом. Працуючы можна заседзіцца і на тыдзень, выходзячы літаральна па хлеб ды ваду, а за працоўным месцам можна папіць і кавы. То дзе тая мяжа паміж творчасцю і побытам, і як яе вызначыць? Пэўна ведаюць прадстаўнікі дзяржкантролю, паводле якіх нормаў ложак не мусіць стаяць у майстэрні, хоць у законе згадкі пра тое няма. Там людзі ажыццяўляюць сваю творчую дзейнасць, дзеля зразумела атрымання доходаў, каб утрымліваць гэту майстэрню, і для іх насамрэч это адзінае месца, дзе яны могуць зарабляць. Наши изделия представлены на показах, выставках. Это эксклюзивные единичные товары. В принципе, дизайнеры все это понимают, но это сложно понять, наверное, человеку, который глубоко не погрузился в эту сферу. Юрыст, які пажадаў застацца ананімным, патлумачыў, што ў журы кіраваліся рэкамендацыямі дзяржкантролю, парушаючы нормы законодаўства. Арендные помещения представлялись на основании решения Мингорисполкома, где были предусмотрены понижающие коэффициенты. И на данный момент эти понижающие коэффициенты никем не отменены. Пераразлікі атрымалі 5 дызайнераў, і яны не ведаюць, як сябе бараніць, бо афіцыйных прэтэнзіяў ім не выстаўлялі. А на руках вось гэтыя сумы, якія немагчыма выплаціць ні самым творцам, ні саюзу, у які яны ўваходзяць. Тая ж ситуация закранула і мастака Владимира Цеслера. 24 студзеня творцы сустрэнуцца з прадстаўнікамі Міністэрства культуры, каб дамагчыся распрацоўвання нормаў закону з дакладнымі патрабаваннямі да майстэрняў. Тацяна Ўласенка, Белсат. Яго няма ўжо 2 гады, але ягоныя творы надалей жывуць з намі. Паэт, дызайнер, мастак, аўтар тэкстаў народнага альбому Міхал Анімпадыстаў пайшоў з жыцця ва ўзросце 53 гадоў. Мы памятаем пра нашага калегу, які прыдумаў нямала арыгінальных рэчаў для Белсату. Згадвалі сёння Міхала ягоныя блізкія, паплечнікі ды аматары ягонай творчасці. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы. Ён паэт, мастак, мысляр, дызайнер, фотограф і шмат ідзе, он просто натхніў людзей. Таму можна ўявіць, наколькі гэта каласальная страта для нашай культуры. Міхал вельмі шмат зрабіў для паэзіі, для рок-паэзіі, для графікі, для мастацтва, для ўсяго. Вот у сферы культуры, вот, здаецца, куды ні ткні, там можна знайсці, што Міхал Анімпадыстаў вельмі зрабіў. Простыя рэчы, простыя словы. Патрыятычнае і яскравае свята на Дзень волі можа быць і сёлета. Арганізатары святкавання 102-х угодак БНР абвесцілі збор сродкаў на ягонае правядзенне. Сабраць плануюць 25 000 рублёў на краўдфандынгавай пляцоўцы «Мола-Мола». Грошы патрэбныя не толькі на арганізацыю свята, але і на аплату паслугаў міліцыі ды камунальных службаў. Летась Дзень волі святкавалі ў горадні і Мінску. Самы ж паспяховы быў сталічны канцэрт да стагоддзя БНР, на які прыйшлі каля 50 000 чалавек. Год таму Лукашенко раскрытыкаваў працу айчынных сіноптыкаў. Сёння кіраўнік краіны сказаў, што пасля гэтага іхныя прагнозы сталі дакладныя на 120%. А гэта значыць, што праз момант мы пабачым самую дакладную ў свеце інфармацыю наконт надвор'я. Сіноптыкі кажуць, што заўтра і ў выходныя зноў будзе ветрана і вільготна. На гэтым развітваюся з гаспадарствам. Зычу прыемнага вечара. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.